Узор прыгожых пекных зор гарыць у цемні небаскіла. Вада балот, стаўкоў, азёр яго ў глыбі сваёй адбіла. Напісаў Богданович у нізцы вершаў «Старая спадчына» ў кнізе «Вянок». А ў аднайменнай выставе ў музеі паэта можна пабачыць узоры на дыванах і посцілках з Гудзевіцкага музея. Але сярод экспанатаў і лісты Зоські Верас, якая сябравала з Богдановичам. Калі супрацоўнікі нашай установы пачалі ліставацца з асобамі, якія маюць хоць нейкае дачыненне да Максіма Богдановича, яны выйшлі на Зоську Верас. Людвіка Сівіцкая яшчэ памятала сустрэчы сваім Максімам Богдановичам. З ёй перапісвалася процьма дзеячоў культуры, асветнікаў, пісьменнікаў. І адзін з іх быў якраз такі Алесь Белакос. І для Зоскі Верас было прынцыпіальна важна пазнаёміць супрацоўнікаў нашага музея з гэтым цікавым чалавекам. Алесь Белакос – вядомы настаўнік і краязнаўца, заснавальнік Гудзевіцкага музея, а сярод унікальных экспанатаў гэтай установы падвойныя дываны, зроблены яго жонкай Верай Белакос. З цяжкасцю была адшукана Ядвіга Аўгустаўна Райская, якая жыла ў Адэльску, это Гродзенскі раён, умела ткаць. Свае падвойныя дываны яна ткала і нават іх прадавала, гэта было сродкам яе заробку. Эту тэхналогію падвойнага ткацтва Адэльска асвоіла ў рамесленскай майстэрні ў Сакольцы, і яна перадавала свой вопыт. Вера Ігнатовна паехала да яе, павучылась, прыехала да хаты, былі нейкія памылкі, но она научилась, она стала ткать подвойные диваны. И отрымливается, что у нас у фондах заховывается 20 подвойных диванов. Это великая коллекция для нашего музея. 6 диванов датуются концом 19 стагоддзя. Такім чынам, з дапамогай гудзевіцкіх экспанатаў можна ўбачыць, як выглядала тая старая спадчына, пра якую пісаў у тым ліку паэт чыстае красы.